Апошні дзень Яны выглядаў звычайна, а палове на трэцюю яна размаўляла з маці, а праз гадзіну яе зафіксавалі камеры ў Дана-моле. Пасля яна сустрэлася з гаспадыняй кватэры, якую здымала, каля метро Уручча. А вось далей пачынаюцца загадкі. Галоўныя пытанні, якія хвалююць грамадства. Чаму аж 6 вечара тэлефон Яны апошні раз пеленгаваўся каля парку чалюскінцаў, а цела знайшлі больш чым за кіламетр адтуль, у Сляпянцы. Як дзяўчына апынулася ў вадаёме, калі збіралася святкаваць Новы год з бацькамі і будавала планы на будучыню? Ці быў пры ёй тэлефон і задатак, які яна толькі што атрымала? І як у горадзе, дзе тысячы камераў назірання, не змаглі адразу знайсці зніклага чалавека? Што гэта было? Трагічны, няшчасны выпадак ці нешта крымінальнае? Гісторыя маладой фатографкі вымагае уцямных адказаў. Паводле ж следчага камітэту, смерць не мае крымінальнага характару і папярэдняя прычына – утапленне.